Тин-тин-тин, павутин! Ха, дрэннасць! Ніколі не выходзьце на двор увечары ці ўначы ў маі, калі вы жывяце на ферме ці ў загарадным доме. Калі вы не хочаце стаць ахвярай гэтай анамаліі клубка павуцыны, уявіце, што вы выходзіце на вуліцу, удыхаеце свежае вясновае паветра і раптам вам хочацца зазірнуць у малінавік, і там вы знаходзіце суцэльныя павуцінкі. Гэта была пастка, расстаўленая гэтай самай анамаліяй, але вы яе не заўважаеце, бо свет сонца не адбівае яе ззянне, і вы проста праходзіце міма. Павуцінне чапляецца за ваш твар, і адчуванне вельмі непрыемнае. У гэты самы момант анамалія нападае на вас, завіваючы вас у свае павуцінне, нібы мумію. На наступны дзень вы прачынаецеся, скідаеце з сябе ўсе павуцінкі і накіроўваецеся ў бальніцу. Па дарозе вы разумееце, што ў гэтых павуцінках жыў атрутны павук, і вы адхінаецеся ад жаху. Вось чаму непажадана выходзіць на вуліцу або быць больш асцярожнымі і пільнымі падчас індыйскага лета. Інакш вы можаце стаць ахвярай гэтай дрэннаёбкі.